Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і у нас новая серыя сімулятара крамы. Так, ну прайшоў час. Час прайшоў, а гэта шлыханыя машыны ўсё так катаюцца. Пайшлі ўнутр. Та-та-та-та-та. Дзесьці ад іх трэба схавацца, бо я не магу якую гульню чуць. Жахі. І так, ніколі не зробіш нармальную стоп. Што ж, калі гэта я записываю, я зараз знаходжуся на незапланаваным перапынку. Так, хто бачыў, я пісала гэта ў твітары, можа хтосьці бачыў у кам'юніці Ютуба. Вось, і, правду кажучы, я не зусім ведаю, як усё будзе адбывацца. Мне бы хацелася ўсё ж такі 3 відэа на тыдзень рабіць, ну или хаця б прынамсі аўторак, пятніцу, як яно і было, і ў той якасці, як яно было, але я не ведаю. Мажліва, некаторы час не будзе эмотак, які вы бачылі. Божачкі, я сур'ёзна, я пайду біцца з аўтамабілістамі. Можа, вы не пабачыце нейкіх эмотак, можа, я не настолькі буду неяк эмацыйна нешта казаць, і, мажліва, я буду там, ось як цяпер блытаць словы і таму падобнае, ну, так далей, але я спадзяюся, што вы зразумееце. Так, бо працэс ментальнага лекавання – гэта цяжкі працэс, вось, і як усё пойдзе, я не ведаю, я толькі ў самым пачатку. Таму спадзяюся на вашу падтрымку. Мажліва, не ўсё будзе добра, але неяк будзе. Так што давайце працягваць. Прынамсі, занімацца тымі рэчамі, якія мы можам зрабіць. А гэта, напрыклад, божачкі, я так усё пакінула. Так, у нас ёсць пашырэнне, гэта цудоўна. Акрамя пашырэння, я хачу нарэшце узяць іншага касіра. Так, больш таго, моя мара – гэта новая ліцэнзія, і гэта другая каса. За адной касай адзін касір ці касірка, за другой касай я, напрыклад, і тут у нас можа яшчэ адзін сцелажык таксама паставіцца. І зноў жа, дзесьці ў ліцэнзіях былі прапанаваныя пабытовая хімія якраз таки нам патрэбна, але ўсё гэта вялікія планы. Спачатку трэба разабрацца з тым, што у нас тут ёсць. Так, трэба ўсё успамінаць, здаецца, я б так. Тут у нас то, чаго трошкі засталося. Так. Я вось заважыла, што ў мяне неяк так сабе ідуць гульні на Unity. Нешта ім вось... Так. А трэба праверыць. Вось яны ў мяне сталі неяк... Ага, не вельмі добра з OBS. Сябраваць. Так, а я ўжо ўсё забыла. А як кінуць? Я памятаю, што гэта так. У сэнсе нельга бросаць. А я... Так, пайшлі ў налады. Всё, дайшло, успомнила. Там же подсказка для таких дурных, як я, ёсць. Добренько, што нам патрэбна? Мука сіняя нам патрэбна сухі сняданак, нам патрэбны макарошкі і спагетці, і хлеб, вядома, нам патрэбен. І нам патрэбны нашы старыя добрыя яйкі, таму што іх не хапае. Добренько, давайте ўсё закажем. Што нам там? Ой, тут нават гэта працуе. Так, адразу гэта берем. Я ўж тут усё Я забыла, што я ўсё... Грошак не хапае. Так, тада давайте сняданачак прыберем. Чаму тут гульня гучыць неяк загучна? Які налад... Службы дастаўкі, як заўсёды. Тыдня 2 не гуляла ў гэтую гульню, і тут усё па-стараму.
От я, до речі, не пам'ятаю, былі нейкія абновы ці не былі. Таму што апошняя абнова была перад 4-й серыяй. Вось якраз такі гульня абнавілася, і ці ў той дзень, ці на наступны я ўжо записывала 4-ю серыю. Неяк так яно было. Яєчка. Якраз таки 2 упаковочки взяла. Так, тут у меня еще засталіся. Тут мы ставим те товары, яких ось якраз таки трошечки у нас есть. Их на наше сховище носить не треба. Немає сенсу. А навошта я каву взяла? Може я як додатково вирішила взяти? Можливо. Сюди, до речі, нам потрібен стелажик. Я бачила там ось гэтыя такі спеціальні стелажики. Я купила яшчэ один цвет. Ну так. Нам, до речі, 2 треба. Один ось тут. Один яшчэ посередине закажу. І яшчэ один тут сюды возьмем. Добренько, гэта трошки пазней. Грош все равно нема. Грошаки, калі ласачка, вы прыйдзеце ў мою кішэнечку. Перашлі гэты джингл 10 сваім сябрам, і праз гадзіну у тебя з'явіцца 100 рублёў. Я не умею, як гэта рабіць. Цікава, ці існуюць? Да рэчы, не цікава, яны сапраўды існуюць, ось як былі гэтыя лісты шчасця, дзе вось такое табе пісалі. А у тыктоку яны ж рэальна яшчэ існуюць, яны перайшлі вось у такі фармат, так, яны цяпер сучасныя. Калі ты выкарыстоўваеш гэтую там песню ці гэтую мелодыю, то праз колькі-то днёў ты там і багатым станеш, і сустрэнеш там хлопца ці дзяўчыну сваёй мары, ці нейкая яшчэ такая лухта. Божачкі. Мне ёсць адчуванне, што гэтыя машыны, яны вось спецыяльна ездзяць, каб выключна мяне злаваць. Каб вас. Хто бы мог падумаць? Час ідзе, вось, а яны ўсе гэтая такая лухта таксама не спыняецца і вось толькі падладоўваецца пад сучаснае. Так, мы краму адчыняем, і пакуль і хуценька паглядзець трэба на... Так, ну давайте хай 15 будзе. Ой, 15. Так, водичка, добра. Сыр, добра. Яйкі, нормально. Вось, правда кажучы, мне не падабаецца кожны раз глядзець на кошты. Такая маруда. Ужо хтосьці прыйшоў, а я ўсё не праверыла. Пачкайце, ласка. Як добра, што вось у падобных гульняў на мабілкі ёсць такі паказчык, што калі ты там у нейкі час заказам не займешся, то у тваіх пакупнікоў ці кліентаў у іх якраз такі губляецца цярпенне, і яны вось такія злуюцца, менш грошкаў табе плацяць. Тут такого нема. Так. Зноў яна па малым коштам усё прадае, ўсё купяць, а касу ніякую не заробім. Кажу ж, бізнес-вуманка з мяне такая сабе. І менеджерка такая сабе, і прадавачка такая сабе, касірка так ввогуле. Вось як, конечно, цікава, я намагаюся лікавацца, і ў той час я гуляю гульню, якая ўсё вельмі трыгерыць. Так, нам хлеб трэба змяніць. 3,90, трошки менш будзе. То зноў будуць ныць, што мужчына, вось гэта неяк няветліва праз іншых людзей праходзіць. Ніколі не задумываліся?
Чому вас батьки вчили? Так, 33,40. А, ні. О! Ну, конечно. День пачаўся і вядома. День з вялікай рэштай. Тут без рэшты. Добры чалавечак. Так. Лепей усё, канешне, калі яны карткай даюць. О! Та-та-та-та-та-та. Валера. Так. А? Ля, які шведер, конечно, модны. Та... Так, паглядзець, што там яшчэ, дзе там... Та пачакайце, пачакайце. А хлебушка у нас дзесьці ёсць? Хлебушка дзесьці у нас няма. О, алею ўжо таго гэтага. Нормально ли? А гэта ли? Нормально. Мука. Так. Ринку. Не, все добре. Я все добре побачила. Нова касірку ці касіра лепей браць у пачатку дня, бо зараз мы толькі грошы вытрацім. О, нам пудру трэба будзе даставіць. Так, добра. З гэтым разберемся і адразу трэба паглядзець, што можна даставіць. Я спадзяюся, сёння мы якраз такі сабе заробім на таго касірку ці касіра. Так, калі будзеце чуць дзіўныя гукі на фоне, не звяртайце ўвагі. Гэта нармальна. Я зараз, калі што, у нас гэтыя доўгія выходныя, і я бэбісітер, як гэта бывае. Цяжкае жыццё старэйшых сясцёр. Націсні падабайку, калі ў тваім жыцці таке было. Так, людцы мілыя, а можете вы неяк скончыцца? Ого, уже 4 гадзіны? Ёлкі. Як хутка дзень пролятае? Так, гульня, ты толькі не пачынай тут вырабляцца. Што цікава, я заўважыла, што перыядычна, калі гульня робіць нейкі фрызы на запісу, гэта не заўсёды нават і бачна. Типу, записываться яна можа і добра, а вось падчас гуляння яна можа неяк сябе так дзіўна паводзіць. Чаго не так? Я ж напісала бы... Ось. Я, калі монтую, не заўсёды магу адсочыць, ці былі нейкія вось такія пралагі, ці калі там фэпасы кудысьці знікаюць. Таму я была бы вельмі ўдзячная, калі вы нешта такое заўважаеце, то писали б мне у каментары. Это было бы вельмі мила з вашага боку. Так. Адчапіцеся. Мне трэба ўключыць святло. Мне трэба гэта даставіць, таму што цярпець не магу. Гэты ўсе кардонкі. Яны нікаму не патрэбныя. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Чаго ўсё малако забралі? Капцы. Молоко, ты меня называла. Так, молоко, где молоко? Возьмем, до речі, одразу такое молоко, штосьці мне подказвае, што його так само няшмат. Так. Текстуры, отчепитеся. Да. Ведаю, что с кассами не так. Проверим. Нема нічого. Оп. Ну, дзень сёння будзе цікавы. Ой, гэта не тое малако, гэта не тое малако. Алёрт. Кот чырвоны, яна пераблытала малако. Ну, пераблытала. Так. Поехали. Зараз я ўсё прапікаю вам тут. Зноў хтосьці будзе ныць, што чагосьці не хапае. Ну, нічога. Заўтра пачнем дзень якраз такі з новым ці новай супрацоўніцай. Супрацоўнікам.
без рэшты. Так, нешта не купіла. Ну, выбачайце, калі ласка. У меня сёння добры настрой, я ў добрым гуморы, як кажуць. Таму я не буду сёння ныть, што я адна, вас шмат, і я не паспяваю сёння рабіць. Сёння не буду, а заўтра? Хто ведае? Завтра ўжо будуць зусім іншыя умовы. Злая завтра буду. Хе-хе. Так. Вялікія квіткі. Та-та-та. Добра, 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 добра. Як заўжды, схема проста 4 працоўных дня ў гэтай гульне. Так. Ну, чагосьці няма. Што паробіш, жанчыночка? У меня няма ў краме, не ведаю, кавы, а у вас шчасце ў жыцці. Бачыце? Але ж ўсё як ідзе сваім ходам. Краму ўжо трэба зачыняць. Божачкі. Ну, прамахнулася, што паробіш? Так. Чагосьці, мажліва, нейкай газіроўкі няма. Таму што я памятаю, што нейкай газіроўкі было... Там трошкі заставалася. Топ. Опа! О, і без рэшты. Так, добра. Зачыняемся. І разбіраемся з тым, што ў нас тут ёсць. Заранее ўсё поставим. Да, вось мне так падабаецца, што сока там, канешне, у гэтую кардонку ад душы кладуць. Так, малака дакінем. Што, нікуды? Добренько, тады малако на наш склад нясе. Ага, ліхтарик я сюды хацела купіць. Ну, не ліхтарик, а гэтую лямпачку. Што гэта? Ну, не жарандоля гэта. Ну, не ведаю. А лямпачка будзе. Усё. З мукой добра, скончылі. Пазбавімся ад гэтага ўсяго. І будзе ў нас прыгожа, і будзе ў нас добра. Пу-пу-пу-пу-пу. Добренько. Так, сок з яблыка. А ўсё. Так. Цудоўна. Ага, у нас уся гэтая газіроўка скончылася. Так, нам патрэбна і вадзічка, і сыр. І яшчэ, ой, ажно 3 газіроўкі трэба будзе ўзяць. Ну, гэтае малако, зразумела. Вось гэты там сялякая салодкая. У нас... А што у нас тут было? Цукровая пудра скончылася. Да, шмат чаго у нас скончылася. Ну, пойдзем по парадку, ўсё будзем расставляць. Так, дзе гэта было? Гэта было вось тут. Ага. Всё, адразу выкінулі. Так. Это у нас рис. Так само тут можем кинуть. Боже, а есть нейкі тут рэжым, каб прыбраць гэтых аўтабімілістаў? Сур'ёзна. Ці распрацоўшчыка можа куды напісаць? Мне вось цікава, а ніхто з там стрымераў, ці хто гэтым усім займаецца, яны пра гэта не пісалі, не казалі? Ці гэта толькі мне адной так усё гэта не падабаецца? Ну, з аднаго боку, я не здзіўлюся, калі ўсё так. Бо я, ведаеце, чалавек спецыфічны, і густ у меня спецыфічны. І я часта чымсьці бываю незадаволеная. Таму, магчыма, так. Праблема тут ува мне. Так, кавы у нас там хапае, і плюс яшчэ гэтае стаіць. Так, трошки цукерак поставим. Можем якраз таки іх тут кинуть. І вось гэтых. Так, я гэтых цукерак, конечно, выпадкова заказала. Все
яшчэ падаецца, што гэта нейкі маршмеллоу. Так. Хаця, якая розніца? Брык. Так, у Тетрас я не той, как умею добра гуляць. Так, давайте скончым дзень, а потым уже будзем з іншым разбірацца. Так, вось, 5 незнойдзеных тавараў. Ну, 3 газіроўкі, там яшчэ скончылася цукровая пудра, таму... Зноў жа... Ой, я па рахункам забыла заплаціць. Ай-яй-яй. Так, у нас яйца падвысіліся. Гэтыя яйкі у нас падвысіліся. Яечкі. Поставім 80 тут. Так, іншыя кошты трэба пераправерыць, таму што я не ўсё паспела. Так, трэба даставіць будзе. Так. Ну, ага. Што бярэм? Ой, шмат чаго трэба браць. Так, яшчэ раз глянем. Так, у меня некоторые проблемки с памятью. Так, што нам трэба? Нам трэба хлеб, нам патрэбна чырвоная мука, нам патрэбна па алейкі ўзяць, нам патрэбна цукровая пудра і шмат газіроўкі. Так, пакуль па штучкі давайте возьмем. Вось, цябе возьмем 2 адразу. Што... Ось этого нужно 2. Одну. Так. Наша газировка. О, у 10 уклаліся. Добренько. Хутенько зараз гэта расставим. Наймем себе чалавечка. Так, газіроўкі тут падаецца яшчэ шмат, таму мы ее просто ў гэты бачок поставим. Ось тут каб яна была. Ой, так раскидывается, я не могу. У меня... Так, вось я не бачу, гэта падаецца... Вось тут стаіць, так? Ну, падаецца так. Тут такая? Ага, чырвоненькая. Тут у нас усё? Тут у нас усё. Як зручна. Одна во ўсё улезла. Так. Шая пудра. Угу. Так. Поп-поп-поп. Понесли нашу аллею. Усё? Усё, слухайце, як добра. Люблю, калі вось так, ты нешта купіў, паставіў. Канешне, калі раскупяць гэта, то, ну так, прыйдзецца заказваць, не вельмі зручна. Але і нічога не стаіць пры гэтым. Так. Ух ты, International Delivery. Так. Гэтай чырвоненькай, канешне, да. Якая я разумничка. Так, проверяем. Ага, ёсць. Я увесь час цісну на F. И моя голова мне на нечто намекает, что... Угу. Так, ставим нашу газировку сюда. Ой, идут люди, не продать, ну, это уже их проблемы. Я все, что могла, зрабіла. Усе умовы. Каб купляць товар у маёй краме. Усё астатняе гэта уже за імі. Так, я бы сыра на усялякі трэба, мне падаецца, ўзяць. Ой, чагосьці не то. Вось гэта малака. Все ж таки макарошку взять и хлеба. Давайте возьмем. Так, спагетти берем. Так, трошки выше, калі ласка. Пасту берем.
яны нам спатрэбяцца. Што яшчэ? Вось сыр, я казала, і тое малако. Ага, гэта бярэм. Адразу давайте заплатім. У нас тут. Так. Гэта учорашняе. І у нас вось ёсць найм. Хух. Ну, бярэм. Хух, заспоўніўся, як хутка. Ну, тады ўсё. Хай справляецца чалавечак, а мы пакуль усё паставім. Так. Так, я спадзяюся, яшчэ другую касу купім. І ўвогуле будзе прыгажосць. І потым можна ўжо займацца пашырэннямі нашага склада. У нас яшчэ працаўнік склада ёсць. Я бачыла, як распрацоўшчыкі паказвалі, як гэтыя працаўнікі склада працуюць. Правда, не зусім зразумела. Ну, яны як павінны працаваць. Вось прыходзіць дастаўка, і яны ўсё раскладваюць па палічкам, а потым яны з гэтых палічак бяруць і прыносяць тавар. То бок вы чыста менеджер у гэтай ланцужку працоўным. Так, вось я хлеб забылася ўзяць. Хлеб, да яшчэ тога малака, да і сніданкі трэба. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, гэтае малако бярэм. Наш чакапік. І што я казала? Хлеб, малако, сняданак. Так, хлеб. Здаецца, я хлеб не взяла. Вось. Так. Ага, і адразу па рахункам там усё ж такі. Лепей я заплачу. Ой, рахункі. Вось так. І цяпер у нас ліцэнзія. У нас ліцэнзія, вось, ёсць чыста ежа, а ёсць вось гэтае то, што я хачу. Я хачу ўжо, каб у нас была новая. Але нам трэба... Ой, шмат нам трэба будзе грошку на гэта ўсё. Шмат грошкаў. Ух, як. Так. Всё, гэта запомнілі. І гэтым... О, гэта малако, конечно, хутка бяруць. А падавалось бы. Так, трошки по монитору, что у нас тут то сё, то ё. О, гэтые газировки набрали. Вы поглядите. Ну, все ж таки так, травень месяц. Спякота якая-никакая. Питки усім хочется. Ага, гэту не, еще одну штучку взяли. Тому йогурт, конечно, долго будет распродаваться. Яй-яй-яй. Вы... А что вы взяли? Тихо. Ёлы-палы. А як так? А что все накинулись на гэты? Так солодкого захотеть? Пирог гэты? Алло, пирог. Так, я зварылецела, ці дзесьці там машина, і гэта ў меня? У меня просто, як заўжды, адчынена вакенца, і, мажліва, гэта недзе ў мяне там. Мажліва, гэта ў гульне. Гэта быў бы дзіўны экспірыенс, канешне. Але ўсё мажліва. Так, каву даставим. Ну все? Так. Так. Да ж чаго няма? Чаго няма? Варушись. Тут усё ёсць. Ну, касы-то так, але вось гэтае малако ёсць.
Я заблыталася, правду кажучы. Чаго не хапае-то? Та я разумею ж так, зразумела. Трэба ўсё ж таки купляць другую касу. Угу. Ну, поехали. Так. Ён працуе вельмі павольна. А ёсць розніца, як купляць? Мне падаецца вось гэту, давайте купім. Усяго $2 за доставку. Ну, добра. Так, понесли. Ага, я памятаю, што тут... А можна неяк... О, моя тупая мыша запрацавала. Калі ласка, становіцеся сюды. Мне трэба пашырэнне. Ой, я не ў той бок купила касу. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. А я ж не могу продать теперь. Так. Так, пролічыўся, але дзе? Так, выйсці людям у свет уключить. Ага. Постойте, калі ласка. У нас то молоко скончылася. Што у нас яшчэ скончылася? Ведаеце, нешта гэты касір не тое, каб дапамагае. Не хачу нічога такога казаць, але ля-ля. Ой, ой, ой-ой-ой. Добра, гэта ўсяго другі дзень. Я проста намагаюся прызвычаіцца да гэтага чаліка. Так. Нам трэба пашырацца. Так, вельмі трэба пашырацца. Ой. Ну, добра, я вырашыла пачаць з гэтых самых. Ну, вось. І ўсё роўна. Дарэчы, я такое ў звычайнай краме назірала, калі ёсць некалькі вольных кас, але ўсе вось лезуць у адну нейкую. Зноў жа, навошта? Чаго яно там вам? Не разумею, карацей. Так, тут колькі... О, тут яшчэ шмат засталося. Ставім. Ну, вось таксама, бачыце, я тут працую. Чаго вам тут стаяць? Дзівакі нейкія. Усё. Места не хапае. Так, рыс адразу кінем. Пазбавімся. Так. Канешне, наш новы супрацоўнік ён такі чыста на чыле. Не магу яго асуждаць у гэтай сітуацыі, канешне. Але не тое, каб падтрымліваю. Чагосьці я, правду кажучы, болей чакала ад яго. Але ладно, чалавек першы дзень працуе. Што ж я яго буду вымагаць, каб усё было адразу супер-попер? Не. Боже, якія гэтыя машыны гучныя. Так. Але ў яго неяк не пазітыўна нават пікае ўсё. Дапамагаць будзеш? Ну, па ім бачна, што ён уже dead inside. Типу, разумею, чал, разумею. Усе мы там будем, усе мы там былі. Так. Вось што добра з гэтымі пірагамі, што іх хапае на доўгі перыяд, канешне. Так. І гэтых штук таксама. Я нават не памятаю, калі мы гэта купілі, а яно ўсё яшчэ ляжыць. Усё яшчэ. О, вось гэты штучак разабралі. Так. Ну, вы пакуль не хачу пачынаць.
Так. Давайте их на одну линию спочатку поставим, гэтыя две кассы. Гуля, мне так... Ведаеш, можна неяк... Одна линия. Ну, 10 приблизно так. Давайте поглядим, ці можем мы себе дазволіць пашырэнне. Пашырэнне дзе у нас было? У менеджменту? Так, развіццё. Так, пашырэнне ажно 1300. І у нас зусім не хапае, не тое, каб хапае на ліцэнзію. Ліцэнзію мы так купім, а вось новыя тавары яшчэ не. І на новы сцелаж нам не хапае. Добренько, давайте скончым гэты дзень. Сёння неяк хутка ўсё будзе. Ой, не туды прыгнула. Так, 2 незнойдзеных тавара, но гэта можна зразумець. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну да ладно. Так, пироги и некая у нас газировка у цене стала. Не гэта, мабыць гэта. О, 3.10 поставим. Так, водичка, сыр, яечки нам 100% потребны. Сок потиху треба б докупляць. Ого. А ты это... Ты з працы до хаты хадзіў? Вядома, дарма спытала. Я выбачаюсь. Так. Шмат чаго трэба докупіць. Ну, добренько. А, пирог зараз адразу поставлю. Пирог это... Вось гэта падаецца. Ну, мы тут не будем асабліва. 4.80. Так, добренько. Что нам треба купить? Сок. Сок, бачу, нам треба купить. Так. А давайте вось так зробим. Не будем далеко отходить, адразу все понесу. Вытратим все гроши, але будзе некі запас. А, ось я уже это максимум был. Так, сок я брала. Этой газировки можно взять. Вось гэта обовязково. Ага, я одразу 2 штуки взяла. Ну да ладно. Это, вось гэта. Вось гэта. Вось гэта. Ось все. Здаецца, я усе тавары набрала. Хай яно будзе. І адразу рахункі заплацім. А, гэта крэдыт. Так, наши... Гэта мы пакуль чапаць не будем. Оп, оп. Усё. Ну что? Працуем. Хе-хе-хе. Вось гэта, конечно, да. Так. Та-та-та-та-та-та. О, нічога. Зараз попрацуем, потым будем отпочивать. Так. Угу. Еще? Еще. Так. Та-та-та-та-та. Угу. Добро. Я просто так брала гэтую муку, а яе сапраўды не хапае. Так. Тут трошки засталося, можем тут пакінуць. Да, с гэтымі 2 касамі, конечно, вельмі незручна. Так, тут у нас эта чырвоная стаяла. Тут усё добра, понесли. Ой! И яна по классице захрасла у текстурах. Кто бы мог подумать? Да, у сенсе, я ж тебе поставила.
Вечный йогурт. Божечки. Колькі яго тут. Ну а што, ён маленькі і сапраўды... Я не разумею, як гэта адбываецца. Так, тут шмат. Нясем на склад. Маленькі вершик атрымаўся. Гэта міла, як мне падаецца. Так, гэтае малако. А, тут усё стаіць. Але тут я бы гэтую кардонку пакінула, тому што яно хадавое, канешне. А, гэтыя цукеркі. А тут у меня... А яны у меня скончыліся? Так, яны неяк скончыліся. Таму, а гэта кінем на склад. Божечки, колькі, вось трэба ўсяго браць, усяго купляць, ажно страшна. Гэта... Так, гэта сюды адразу. Ніякага жыцця, слухайце. Ой, цяжка быць безмаслуманкай. Нават у кампутарнай гульні. Шлыханыя машины. Так, дисплей. Это тут трошки их засталося. Водичка. Угу. На склад понесли. Можно, в принципе, и зараз уже отчинять краму, але мне неяк не хочется, как тут были люди, а я неяк намагаюся ўсё расставить, и мы одно одному перашкаджаем. Фу. Так. Сок вось так. Сока таксама вельмі шмат, і мне гэта падабаецца. Ён, дарэчы, не тое, каб вельмі танны, то бок так. І прадукты кладуць добра, і цана яго таксама добрая. Боже, што я столькі ўсяго заказала? Що, тут молока не было? Ну, только такое. Ха, у меня было молоко. А я взяла. Ну, добро, ось. Молоко будем ставить на молоко. Будем сподеваться, что не сапсуется. Так, это так само у нас тут трошки засталося. Кинем. Добро, подъедем и кинем. Ой-ой-ой. О, сыр. Сыр. Чё? Ось, сырок уже ўсё. Ага, гэта я на усялякі взяла. Понесли, схаваем. Так. Что тут валяется? А, гэтая штучка. А тут ёсць, хапае. Так. Добренько. Мне ось бесіць, што гэтыя дзверы не працуюць. Здаецца, я здагадалася, для каго яны. Усё. Зразумела. Ну, калі гэта сапраўды так. Так, гэта я праз запас брала. Добренько. Тут гэтай мукі няма. Ну, то бок ставім. Ставім, кажу. Фуф. Давай. Трошки засталося. Ну, в принципе, я... Да не ты! Ой. Зробім простору. Гэтай картонкі неяк падзенем. Так, ну, прыйдзецца вось так ставіць. Што ты зробіш? Во, апельсинавый сок. І вот, дарэчы, можна тут таксама пакінуць. Мне так не падабаецца, я люблю, калі... Всякіх гэтых дробязей нічога не стаіць, але што паробіш? Ой, у меня некая такая тут. А, гарбата, так.
Нас гарбаткі зусім мала засталося. Ось, до речі, ось тут ёсць яшчэ месца. Чаму ён не даставляе? Я не згодная з тым, як у них іх тут усё запланавана. Так, я ж хацела... Пакуль хай наш кассир усё ставіць. Так, доставим яечки. Яечки адразу можна вось тут пакінуць. Яечки людзі любяць. Бо алеі і там соль павінна яшчэ застацца. Так. О, як зручненько. О, до меня зашли? Добренько, давайте. Ага. Людзі учора пахадзілі... Бачце, пахадзілі да гэтага новага кассіра, ім не спадабалася, яны вырашылі сёння да мяне хадзіць. Але хто сказаў, што я лепей? Не, чувакі. Там, мажліва, яшчэ горш у мяне. Да вы чаго? Разумею, раніца, не тое, каб нешта бяруць. Так, будзем планаваць, хачу новы сцеллаж, гэта, здаецца, 200 мясцовых грошыкаў, ну, тыпу даляры, так? І новыя яшчэ прадукты, гэта таксама 200. То бок, як мінімум 400... сцеллажик 200, новыя тавары 200 і 750 яшчэ. Можна, канешне, узяць за пазыку. Там ёсць на $750, гэта наша ліцэнзія, і адразу гэта купіць. Ну, мажліва, паглядзім, наколькі у нас сёння будзе добры дзень. Ой, я нават не заўважыла. Размаўляю тут сабе не пра нешта. У меня чалавек стаіць. Жах нейкі. Так, чаго там падкласці? Пакуль яшчэ нічаго. Так, усе як звычайна пасля працы пабягуць. Все будут раскуплять, а ты только поспевай. Ну, не солидно, дядя. Еще и такую у поравнания. Раз что велико. Я не додала? Ну, як то кажуть, копейку яшчэ віннай буду. Так. Так, на стеллажик ужо зарабілі. Гэта добра. Паглядзім. Так, мне падаецца, трэба купіць усё ж такі чырвонай мукі. Чырвоная мука. Адразу возьму 2 штучки. Я у ей не упэўнена. Так, спідранім як можам. О, у меня уже маленькая тут так само чарга збираецца. Ласка, ваша рэшта. О, гэта я разумею. Нарэшце людзі пачалі закупацца. Ой, я пра нешта хацела празмаўляць. Як заўжды забылася пра што. Жах. Была нейкая у меня ідэя, пра што можна празмаўляць. Зараз ідзе Еўрабачанне, але пра Еўрабачанне не магу нічога сказаць, акрамя некаторых там шкандалаў, таму што, на жаль, я не глядзела. Я, можа, сёння неяк паспрабую паглядзець фінал, але праблема ў тым, што праз мае лекі я павінна класціся спадкі адносна раненька, можна так сказаць. Ну, не тое, каб раненька. Просто там есть свои приколы, таму лепей раненька класціся. Так будзе прасцей. І, звычайна, я да фіналу трансляцыю адразу гляджу, да, прамы этэр, але ў гэтым годзе, здаецца, не. А па класіцы я ўсе гэтыя паўфіналы, чвэрцьфіналы, ўсё гэта я не гляджу. Так, там, канешне, бываюць добрыя выканаўцы,
якім просто так не пашчасціла па розным нагодам. Але калі што, інтэрнэт мне пра гэта скажа, што там былі хтосьці такія незвычайныя, я іх так дзесьці пагляджу. Таму, на жаль, не магу пагаварыць. Да і зноў жа, не пра ўсе нават скандалы пагаворыш, папляткарыш, таму што, ну як сказаць, мне ўсё ж такі хочацца, каб гэты канал быў такі, ну, як сказаць, фрэндлі для ўсіх, то бок, калі ёсць нейкія тэмы, то нейкія пацешныя тэмы ці штосьці на кшталт гэтага, таму што тое, ну, некаторыя скандалы могуць трыгерыць іншых людзей, а мне бы не хацелася, каб вы ад маіх відэо адчувалі сябе неяк няёмка, ці так нейкі не ты вас там думкі ўспамінныя разблаковывала, потому што гэта не моя мэта. Моя мэта, каб ось вы займаецеся нейкай сваёй справай, і на фоне у вас хтосьці там балбоча, і вы, ну, адчуваеце сябе ад гэтага камфортна. Та што з гэтай солью-то? Так, ну вось сёння ўжо, калі вось так мы працуем, то гэта нават добра. Гэта я трошки завісла, потому што я не ведала, як нам сказаць. Абедзве две жанчыны, абодва да мужчыны, абое мы працуем. Ну, неяк не салідна вы сёння ўсе берэце. Прыйдзецца ўсё ж таки браць за пазыку. Ну, у гэтай гульні не страшна. То внук табе тэлефанаць. Ну, што там з грашыма не будзе, канешне. Але... О, нарэшце. Сон скончылася. Там усё тавара на месцы. Жанчынка адразу солі набрала. Угу. Можем зачыняцца. Апошніх давайте. Тут два гэтых чалавечкі засталіся. І ўсё. Во, яечкі адразу паставім. О, добранька. Так. Ну, глядзіце, які парадак. Тут ёсць штосьці яшчэ ёсць? Не. Месца, можа, і не хапае, але як усё у нас тут добренька. Так. Так. Чё у меня? Два молока. Ну, да ладно, хай будем. Что тут нам? Нам такое звычайное молоко надо взять. О, это газировки доставим. Як раз усё. Так, что нам... О! Ага, сок, молоко. Ага, угу. Тут трэба лямпочку включить. Боже, мне гэта молока? Капцы колькі. Так, спидраним. Трин-трин-дин-дин-дин. Ага. Пуф. Глядим, что там по газировке. Так, это вот гэтая, которая унизе стоит. Ой. Все. Стой. Оп. Хлебушек, хлеб. Штосьці сёння хлеб не бралі. Ось яно цікава. Зноў жа, ўсё яшчэ пытанне пра скрыпты гэтай гульні. Якая ёсць логіка? Ці ёсць? Ці проста там можа нейкі рандамайзер? А ці можа тэхнічна быць рандамайзер у гэтай справе, ці не? Ці ўсё ж такі трэба прапісваць нейкі алгарытм. Ну, тут, напрыклад, там кожныя 2 дні браць там такі-такі тавар. Можа, не нейкі канкрэтны, а на канкрэтных
месцах. Не ведаю. Але пытанне цікавае. Мне падаецца, я уже пра гэта казала, і хтосьці нават у каментарах пра гэта пісаў, што ці нейкая вось, ну, не просто так яны ўсё гэта рандомна неяк закупляюць. Можа, штосьці за гэтым усім ёсць? Хто его ведае? Можа, недзе распрычос... Гэта дзіўна. У гэтай гульне людзі скрозь цябе могуць праходзіць, але ты, канешне, скрозь іншыя прадметы праходзіць не можаш. Чым адрозніваецца чалавек, ці гэта такая метафора, тое, што абслуга, так мы іх за людзей не вважаем, яны для нас як прывіды. Такі эссенцыяльны каментар. Так, пастачкі хапае. Пачакай, мой даражэнькі касір. Я амаль усё. Мы зараз усё зробім. Так, это тут можна так, нам жоўценькі сняданак, што патрэбен будзе. Той, які з янотіка. Алея нам патрэбна, а гэтую, дарэчы, блакітная мука у меня, здаецца, ёсць. Так, гэта і гэта яшчэ. Так. Поп-поп-поп. А гэтага хапае. Ага. Так, вось, гэты сняданак трэба будзе заказваць. Так, я вось хацела сок узяць. А тут у меня все стоит добренько. Можно тут покинуть. Так, что нам трэба будзе? Нам патрэбны будзе, як заўсёды, сыр, апельсиновый сок. Можем себе нават... Что мы можем себе купить? Ну, па-першае, ўсё ж таки, пойдем купим ту лицензию. Давайте купим вось гэта незразумелае нешта. Рэм. Но у нас тут до халеры лицензии ўжо ёсць. Ну, яшчэ як мінімум 2, але нам патрэбна будзе пашырэнне ў любом выпадку. Так, рахункі я ўжо аплаціла. І бярэм старую добрую запазыку. Так, што нам патрэбна? Нам патрэбна вось гэта. Нам патрэбныя нашы новыя рэчы. А іх тут да халеры, я хочу сказаць. Так, што я казала яшчэ нам патрэбна? Нам патрэбен сыр, нам патрэбен прыстрэліць гэтых усіх кіроўцаў і той сняданак я хацела ўзяць. Так. І сняданачак. А дзе ён у нас быў тут? А вось ён. Усё, гэта паклалі. Дзень скончылі. Так, вось я памятаю, што я камусьці 10 центаў не дадала. Пачынаем новы дзень. Малако і кава у нас сталі танней, а ёгурты штосьці яшчэ сталі даражэй. Так, поехали. Не то. Тое малако, можливо. Так, йогурт. Так, 2,25 хаця будзе. Добренько, прагляджу усе на всякі. Як мне гэтымі коштамі не падабаецца. Усё гэта разбірацца вы бы ведалі. Так, я ўжо глядзела. Вось што яшчэ падаражала. 75. І, падаецца, тое давайте праверым малако. Яно у нас... Так, каву трэба і гэту дадаць. Вось гэтае малако. Малако? Так, вось яно стала іншая цана. Ну, ставим 9 ровно. Тут усё як было? Тут усё як было. Так, заказываем то, что у нас есть. Купляем. Уху-ху-ху. Так. Я спадзяюся,
Там гэта зарплатка гэтаму... Да, дзякую, вялікі гуля. Гэтаму чаліку яна аўтаматычна спісваецца. Я вось не паглядзела. Я кожны раз кажу, што мне патрэбна купіць новую мышку, і кожны раз я вам клюсь, я пра гэта забываю. Я вось забываю на гэта. Так. О, тут на одну палічку. Так. Ведаю, што гэта. Так, а гэтага у нас тут таго, гэтага. Ну я бы под рукой, можліва, трымала, таму што іх тут зусім трошкі на палічку выпадае. А гэта сок. Угу, нясем на склад. Так, нам патрэбна кава, я яшчэ бачыла. І гарбатка. Кавы у нас, здаецца, няма. Вось трэба да, кавы няма. Каву да закажам, гарбатку данясем. Калі ўжо ўсё роўна на складе стаю, чаму не? О! Няўжо? Як адразу, ўсё цудоўна. О, гэтыя штучкі, якія будуць пс-пс-пс-пс-пс-пс-пс-пс. О! Усё памясцілася. Зноў жа, з аднаго боку гэта зручна, а з іншага ўвесь час прыйдзецца дазаказваць. Сыр понесли. Сыр понесли. Так, я на самой справе вельмі люблю спевать. Я не тое, как гэта умею, у меня ни слыха музычнага, ни голосу нема. Але ж душа просіць, ведаеце. Таму, так. Выбачайце, калі ласка, калі я тут буду нешта спяваць. Так выйшла. Так, туалет униз поставим. О, тут трэба шмат запасных. Які фэнсі прадукт. Ага. Де що ми зробимо? Ось гэтыя штуки. Ну, хай так, потім переставимо просто. Ось. І треба запаску будзе адразу. Зараз дозаказаць. 75. Так, тебе... 20,55. Так, 3,05. Ой, а что это ты? Я сказала 3,05. Я тут благодейностью не займаюся. 6,06. Не, 0,6 мне не подобается. 6,10. А 6,10 мне подобается. Хи-хи. 2,10. Хай будзе. Так, тут уже автоматично. И наша туалетка. 15,45. Добренько. Тады адчыняемся. Я возьму яшчэ ось гэтага ўсяго. Так, и я хотела взять каву. Ага. Взяла, конечно. Что у нас тут самое дорогое? Вось гэтыя капсулы, яны да халеры каштуюць. 105... Что? Что? Капсулы для посудомойки. 159? Вы серьезно? Та на холеру. Где кава? Вы шо, тю-тю? Так, у нас 12 доляров, але... О, кава зверху. Угу, хвилинку. Так, достаўся ты ўжо. Без рэшты, гэта добра.
О, як пачалі людзі відавочна дагэтуль не мыліся і ў хатах не прыбіралі. Калі яны так усё бяруць. Так. Макарохі, чырвоныя макарохі. Ой, я алею не докупила. Але можа я пакуль купіць. Ну да ладно. Ну. Чаму яно не дзенькае? А яно не дзенькае толькі калі я не за касай. Ну да ладно. Так. Сярэдні чек. Цікава, які у нас сярэднія. Так, адразу ў банк полезем. О! За сёння заплатілі. Так, хуценька глянем, што у нас. Так, гэта пакуль усё хапае. Так. Зноў блізняткі да мяне ходзяць. Я, да, блізнятка френдлі, сяброўская крама. Я не ведаю, як гэта сказаць. Я заўсёды рада вам, блізняткі. Так, ага, макарошки трэба ўзяць. І адны, і другія. Так. На склад бы залезці паглядзець, але... Час. Ладно, да пачакайце. Потом. Тихо. Оп. Що тут можна ще доставити? Каву, не цікаво. О, тут уже пішла черга. Так, бачу, отдаю. А, я-то думала, у меня черга. А не у меня черга. Так. Зрозуміла. Яны не какают. А так, ну так, у іх такія твары, што па ім бачна, што яны не какают. Спачуваю, конечно. Але вы там, ну, паспрабуйце. Я не ведаю. Ага, ну клас. Як прыемна. Так, трошки трэба пабытовай уже ставіць. Чапіцеся. Так, пабеглі. Тут кинем. Штосьці дзесьці, не, як так. Ой, якая тут вялікая гэтая, конечно. Так само дзесьці тут кинем. Ой. Сок. Есть? Нема. Так. Ой. Паперу пакуль тут ки. Чаму тут нельга кинуть? Я ж... А, не, могу здесь. А. Ой, это до меня такая черга. Ой, тихо. Так, чуваки. Дастаўся ты. У сэнсе, гэта да мяне чарга? А чаму да мяне? Ён вон вольны. Я б яшчэ разумела, каб бралі там тавараў, а тыпу з дробязямі нейкімі да мяне прыходзіце. Ну, мужик, гэта не сур'ёзна, я хочу сказаць. Гэта зусім не сур'ёзна. Так, свет трэба кручыць. Так, таляр 60. Так. Оп. Святло увамкнули. Спагетти поставили. Да.
да мяне ў краму ходзяць ніжчукі. Зразумела. Пытанняў не маю. Нет, тут ничего не купляли. Туды-сюды и поставим. Туалетку взяли. Туалетку взяли. Почему я на такой великой кордонце? Ух, тоненькая. Ага, угу. Конечно. Конечно, чуваки. Мне гэта пудра, яе назва намагатвае, як у Сімсах кажуць там су-су. А, я ж памятаю, што я нешта яшчэ брала. Я брала шампунь. А гэтая штука у меня яшчэ ёсць. Так і кінем, таму што там ужо людзі стаяць. Так. Ага. Так. Доляр. 5. Ух. Разумеем, мужик, тебе потрібно. Удачи, мужик. Ага. Так. Оп. И до меня, ну давайте. Ой, да. Спяшаюся, нервуюся. Гэта у нас трэці дзень. Так, гэта трэці дзень, і нам застанецца яшчэ адзін. Фух. Смена, конечно, была такая. Так. Апошняе. Молоко. Все. Але на складзе у меня яшчэ такое молоко ёсць. Гэта я памятаю. Так. Я хотела переставить шампуньки. Так. Ага. Это сюда. Туалетку сюда. Яшчэ тут есть. Добра. Забирай ты это. Что у нас тут? Вось у нас гэтай сродак. Не зразумела, что. Так. Угу. Во, і нам ось гэтая штука. Дорогая штука патрэбна. Мы яе адразу на 2 палічкі поставим. Фу-фу-фу-фу. Что у нас там по нашим запасам? Так, вось гэты сродак. Это некое шоковное мыло, ці што? Так. Мне птица, у меня тут больше я с этим всем намагаюсь справиться, чем с гандлем сапраўдным. Ну все. Сырочек. Сырочек, усё. Молоко. Молоко. Так, сюди. Туди. О, божечки, як яно мені не подобається в накритті. Так, есть штось? Есть еще штось. Значит, на склад занесем. Эту штучку возьмем. Боже, кольки всього треба. Угу. Ой, гэта вось гэта.
Акела промахнуўся. Так. Так. Ага, гэта возьмем. Ой, а дзе я, што я? Ах. Хочу больш месца. Ну, дарэчы. А на пашырэнне то грошы ёсць, але на ўсё іншае грошай няма. Але ж хочется, каб прастора была. А не вось гэта ўсё. Так. Ура, ура. Выкинули. Так. Цябе возьмем. О. Так, блакітную муку, карацей, нам трэба докупіць і чырвоную муку. Хтосьці выпечкай вырашыў заняцца, таму яны у нас, так папулёвыя былі. Так, тебе доставляем. Нормально. О, гэтых, конечно, газировок. Рызыкнуць ці не рызыкнуць? Вось у чым пытанне. Хлеб зусім слаба бяруць. Для каго яго я купляла? Вось пытанне. А, людзі таму слабы хлеб бяруць, таму што яны самі нешта сваё пекуць. Так, а не брала. Зразумела. Ага, гэтых яшчэ доставіць. Так, добренько. Там 1300 было, ці 1100-300. Я не памятаю, трэба глянуць. Ай, ой. Так, надо адчувальнасць мышкі понизить, бо, здаецца, яна завысокая. Так, здаецца, ўсё, што магла, я поставила. Вось гэта ўсё трэба яшчэ докупіць. І рыса не хапае. І з гэтых дарагіх штук не хапае. Так, глянем на гэта, давайте пашырэнне. Вось развіццё. А, 1300. Так, у любым выпадку не хапае. Ну, да і ладно. Можна яшчэ одну запазыку ўзяць, але... Не. Не-не-не-не. Мы будзем адказнымі людзьмі. Мы... Ой. Мы такой лухты рабіць не будзем. Мы не гэтае вось. Вось гэтае. Яшчэ одну возьмем. Таму... Не-не-не-не-не. Так, што нам патрэбна? Рыса адразу тебе возьмем. Што я яшчэ хацела? Так, вось гэтую дарагую лухту я хацела. І што яшчэ мы можам взяць? Што нам яшчэ трэба? Рыс я взяла. Ты я взяла. Алею. Ціху трэба браць. Алею возьмем пакуль звычайную, там уже докупім незвычайную. Все, тады скончваем дзень. О, два дарагіх тавара у нас. Ну, выбачайце, гэта не ў мяне задорага, гэта вы занадта танныя. Так, тихо. 5,60 ставим. Что у нас такое дорогое? Может, я знову на 10 на штосьці не побачила? Ну, дорогое. Чего бубнять-то? Оплатили. Банку. Заплатили. Так. І гэта яшчэ міні-пакі. Холера. Тут кіно. Яны паблізу павінны быць, бо іх бяруць няблага. Ой. З
аднаго боку, канешне, пашырэнне гэта добра, у нас тут будзе прастора, і мне будзе зручней, і кліентам будзе зручней, і больш кліентам будзе, таму што зноў жа. Але гэта ж рахункі, все гэтыя выдаткі. Так. Такое сабе. Так, сюди можна поставити. Ды і склад трэба пашыраць. Ой, колькі ўсяго трэба рабіць. Каб людзі так куплялі на столькі, сколькі трэба тут усяго рабіць. Дык яны ж халера. Ні халеры не бяруць. Ось у чым праблема. Так, добра. Апошні дзень. Давайте пачынаць. Так. Ось наш рис. Вже 9 година, ніхто не приходить. А рис так я запасной взяла. Ой, що, давайте поклали. Ой, наш чухається. Так, здається, все, що у нас можна було, ми зробили. Ой, гэтыя машины. Божечки, страшно-то як. Иду! Угу. Так, 34, 55. Ой, 35, 35. Прошу пробачення. Ну, по адчуванням ніби да мяне так. І мне больш падабаецца, чым да этого чаліка хадзіць. Як ён сур'ёзна пайшоў гарбаты набіраць. Ху-ху-ху. Ой, у меня нават... не хапае ўжо сіл злавацца на гэтых людзей. Так, простое, што яны зноў даюць вялікія грошы і мала чаго купляюць. Так, трэба заказаць алеі і соль. Алейка і соль. Нам 100% патрэбнае. Що нам яшчэ? Так, малако са склада пашукаць, калі оно там ёсць. Добра, чалік, давай зараз цябе. Так, даляр. Чаго? Так. Я занесла гэтыя штукі, так? Угу. Туалетка нам патрэбна. Не туалетка. І тут... ось яна. Яшчэ адзін застаўся. Так. Я не заказала? А як гэта я так? Поклала у кошик і не заказала. Ой-ой-ой. Як тебя заносить страшно. Так, тое молоко трэба тащить. Бяжи. Ёсць гэтае молоко. Як цудоўна. Так. Пропустите. Я иду. Усё зараз вам проб'ю. Оп. Грошики. Я люблю. Боже, якія яны аграменныя гэтыя штукі. Да я... Раз, два. Раз, два. Так.
Так. О, без решты. Так, что мы тут можем поставить? У нас сырозник. А я хочу... Чого я взяла молоко? У нас сырозник. О, гэтый сродак нам треба доставить. Все. А як так сыр-то разобрали? Никто бы мог подумать, что столько аматоров сыру у нас тут. Ага, угу. Себе поденькой. Так. Так, коли спішаєшся, гуляє трошки того гэтага. Починає. А я що зроблю? Треба ворушитися. Треба сир заказати. От, зрешти, дякую велике. Ага, пошні. А я-то думаю, хто сир увесь забрав? А гэта вы, жанчынка. Калі не секрет, навошта столькі сыру? А. Господи Иисусе. Ну, гэта ваше жыццё. Вам яго жыць, канешне. Так. 2 туалетки и 2 сыра. Это что такое? Так, тихо. У меня ось тая штука закончилась, синенькая. Я могу ей еще доказать? Да, заказать. Так. Ей еще можно заказать. Тихо. Так. Давай сюда. Ага, і ось гэта скончылася. Зараз усё будзе, зараз усё будзе, зараз усё будзе. Оп! Так, дзесьці, мне здаецца, падаецца, на складзе былі гэтая штучка. Так. О, халера, вы так просраліся, я выбачаюсь. Ну, з іншого боку, глядячи на то, яким ми світі живемо, так, туалетного папіру повинно бути шмат у кожного. Ой, я, здається, з решти знов того гэтага. Ну, Джон мог мне сказать, что я ему не додала решты. Мог? Жанчынка, что у вас с волосами? Яны у вас трошки шевелятся. Здаецца, гэта бах. Гліч. О, $91. Это классно. Так, ага. Здаецца, кава у нас скончилася. Ну, что поробишь? Так, раз, два, три, 4. Ось так. Ой-ой-ой. Колькі ўсяго набрали. Так. Так, усё. Фух. Ну, день, конечно, был тяжкий. Это, конечно, так. Так, проверим. Я, падаецца, все так, все заплатила. И пип! Мы купили поширение. У нас нават засталіся грошики. Так, у банке, я, здаецца, заплатила. Так, все есть. Блин.
Нейкае не тое пашырэнне вы мне прадалі, конечно. А як, куды? Уф. Так, пачакайце. Будзем думаць. Зараз будзем думаць. Так. Зараз будзем думаць. Можна не купляць? Я выбачаюсь, калі вы гэта пачулі. Ой, я ненавіжу сваю мышку. О. Трошки месца, каб людзям было праходзіць. Так, давай, круцісь. Яшчэ трошки, малайчынка. А, яшчэ бліжэй можна да сценкі. О! І вось тут. Добренько, тут у нас могут быть яшчэ лядоўні. Так, і мы што робім? Правильно, мы под... Так. О! О! Ну іншая ж справа цяпер. Так. Так, толькі нам будзе трэба вельмі шмат дадатковага святла. Але так зразумела. Ой. Так, сыр поставим. Сыр у нас уже амаль таго. Молочко. Так, молоко ўсё пайшло. Так. Туалетка. Ось. Апошнюю і доставили. Ой, слухайте, ну як пригожа цяпер усё выглядае. От, дивіться, гэтыя штучки. А тут яно змянілася? Та не асабліва. Так. Всё гэта лепь. Ну, трошки сёння купілі, але ён таксама нікому не патрэбен. Прыкра, канешне. Так, апельсиновый суп. Угу. Треба ще ліхтариків накупити собі. Ще гэта клятая соль тут есть. Ну, тоже які. Да ти! Ой. Ну, ось одразу ніяк усё по-чалавечы виглядає. Так. Так. Гэта ось это. Тут нешта яе не бяруць. Не такая смачная, відавочна. Так, наши сняданочки. Ой. Так, яны у нас яшчэ ёсць. Так. Рыс. Так, я бачила, што рису не хапае нам тут. А дзе ён уже? Ён. Санясу. И у нас гэтая. А у нас той іншай зелененькой такой. Не, зелененькой есть. У нас яйки скончились. Ой, еще чым справа. Так, с гэтай усё. Что у нас по ліхтарикам? Ага. Ось гэты мы. Ось гэты куток пакінем. Гэты. А ну-ка. Ну, ось так.
Так. Ну, слухайте. Яшчэ, можа, адзін туды? І будзе прыгожа. Добренька, дзень скончылі. Тавары не знойдзены. Так, зрэшты, гэта я памятаю. Так, малако наше стало. Ага, так, персоналу аўтаматычна у пачатку дня. Усё плоцяць. Зразумела. Так, 2,55. Оп, добренька. Ну, докупіць нам шмат чаго трэба. Гэтую газіровку, яек, вадзічкі трэба ўзяць. Сок. О, буду бегаць і купляць. Так, ну, поехали. Так, водичку. Яйки 2 штуки. Почну з того, щоб... Ось гэта 2 штуки. Каву треба обов'язково взяти. Так, сок який з яблуков возьмем. Ось тебе не хапає 100%. І ось гэтай зеленой не хапає. Так, у кошик поклали. Чаго трэба яшчэ ўзяць? Ну, пабытовыя штукі гэта трошки пазней. Давайте так зробім. Гэта раскладзем. Потым яшчэ докупім. Так. Ага. И тут у куточек поставим. Оп. Так. Ой-ой-ой. Что-что, а сока с яблоков у нас тут будет достатково. Так. Пудрочку доставили. Ось наша водичка. Ой. Да, тут больше некие такие менеджерские обовязки, чем сами гэтыя продажи. Ой-ой-ой. Угу. У меня и гарбата скончилась. Ты гляди. Як яно ўсё? Тут что у нас стоит? А, это сыр. Зразумела. Так, тихо. Ну-ка, чого ти? Так. Это молоко и ту каву мы кинем сюда. Чак. Ой. Нешта у меня сегодня с кіраваннем так себе. Так, что нам потребно? Ага, давайте тут по поличкам пойдем. Так, нам потрібна обов'язково кава, цукерки, пирог я вже просто докуплю. Нам потрібна кава, макарони і спагетті. Кава, макарони і спагетті. Кава, макарони і спагетті. Паста. Так. Ой, гарбата, не кава. Так, где она? Гарбата, макароны, спагетти и паста. Одну возьмем. Так, это я побачила. Далее что? Ну, зразумела. Ось гэтага ўсяго. Зразумела. Так.
Ап, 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 ап. Ех. Забирай мої гроші, ти. А тут які у нас рахунки? Ну, 65, ну, трошки терпімо. Ми з гэтым справимося. Так. Гэта апошняе, і пачнем наш дзень. А, туалетка нам... мы тут поставим. Яна тут хутка сканчваецца, бо ўсяго 4. Угу. Так. Такая, конечно, кардонка у гэтай штуки вялікая. Так, паста. Угу. О! А, я тут подносила. Гэта я, конечно, дарма. Это я не подумала. Ну, добренько. Придется это покупать так. Подчас вольне. Так. Арбата уся. И тут у нас что? Угу. Так, ну можно тут по 10 этой покинуть. Побольше. Маленькая. Так, вось гэтую штуку трэба будзе таксама хутенька купляць. Ай, шампунечка сыпала. Так. Все, в принципе, можем пачынаць. Угу. Да, нам вось тут праблемка, канешне. І вось гэтыя капсулкі. Тут у нас іх колькі. 6 штучак засталось. О, да нас заходзяць, гэта добра. Ось, простор людям теперь ходить. И мне не клепай бегать. Но и все равно, конечно, поличек никаких таких не хапая. Ага. Так. Ага, алейку беруть. Ой, як тут усё праглядаецца добра з майго месца. Клас. Будзем багатыя, будзем 2 касіраў мець. Мне, конечно, так. З раніцы не цікава. Ну, я чакала, што раз места стало поболей, то і людзей будзе. А тут неяк так зусім. Что для тебя, дорогая? Что не так? Выпустите меня. Цукерки дорогие? Давайте проглядим. Не. Кава? Так, кава. А чему яна такая дорогая стала? Мне не про каву, здаецца, нічого они мне писали. Вось цяпер кава под... Всё для клиентов. Так, цукерки трэба докупить. Да ты холера.
Так, цукерки скончыліся, зусім скончыліся. Так. Ну, штосьці ей там не хапае. Твои праблемкі. Так, нам гэтага патрэбна. І я пропусціла. Дзе вось яны. Як мінімум гэта купіць. Ой, яшчэ гэтую штуку купіць дарагую. Давайте. Так, режим Соника. А что вы все раскупаете-то такие? Сегодня некий макаронный день, я чагосьці не ведаю. Ай, отдай. Тут еще есть, тут еще есть. Чого не хапае яшчэ? Ну, алею трэба дакупляць і вось так. Гэта. Що у меня там хлеб? Хлеб взяли? О, хлеб доставили. Зараз гэтых абслугоўваць трэба. Ага, зразумела, хто ўсё забраў. Усе макарошки. Да вось ляжыць тая шоколадная плитка. Господи, боже мой. Калі што, першыя 5 секунд их... Боже, що у них такі сёння попыт на гэтыя макарохи і ўсё гэта іншае. Сразу 2 давайте возьмем. Раз таки мы гэта ўсё цягне людзей. Прага некая. Трымайце, калі ласка. Все для вас, родненькие. Нас ведаеце, якая клієнта-арыентаванасць? О, такі дайся, халера. Так. Оп. Усё бярыце. Все купляйте, нічога не шкада. Так. Ага, алею трэба докупіць. Алею трэба докупіць. Я памятаю. Жанчына не салідна. Дякую, вялікі жанчына. Вы у патрэбна месца сталі. Нічога, што працаўнік крамы не можа дабрацца. А каму это? Цікава, правда? Правда. Свет уключится. Ой, але ўсё разабралі. Ты, халера, глядзі. А грошей нема. А дзе грошы? Калі так вы ўсё бярэце? Так, трэба гэта афэлках абслугоўваць. Ой-ой-ой. Ой, отчепись. Не хапай там чагосьці. Мне таксама шмат чаго жыцці не хапае. І што? Боже, як він усі незадоволений. Капи холера взяла. Да вось та алея стаіць. Божечки. Туалетная папера была нечаканай. Вы с рули.
Угу, у меня то зеленый сродок забрали. Зразумела. Да ёптыть. Все. Чапитесь. Ага. Я так збегла. Ён з грошима стоїть. Няёмка, конечно. Так, а у нас усё. Нас усё. Ай. Так, 43, 20. Так, о. Там быў мне некі не мінус. Усё ж таки, можа, я нейкі штраф атрымліваю за то, што мне чагосьці не хапае ці штосьці не так. Магчыма, у меня ўсё ж таки есть нейкі рэйтынг. І ён паніжаецца, калі ў маёй экране нешта не так. Цікава. Ось. Всё. Так. Ага. Так. Трэба за сабой ўсё пакінуць, каб было ў парадку, а потым уже будзем развітвацца. Так. Шампунчик доставим. Так, нам той сіні сродак скончыўся. Так, патрэбна... Ну, каб гэты іншы працаваў, мне патрэбна вялікі склад, бо інакш ён працаваць не будзе. А вялікі склад я сабе зараз дазволіць не магу. Мажліва, мне прасцей наняць яшчэ аднаго касіра. І каб самой уже займацца ўсімі палічкамі, ўсім гэтым. Можа такая схема быць. У меня рыс скончыўся. Так, ось гэты сім'я. Пшыкалка. Да дай пройти, калі ласка. О, поставили ўсё. Так, кідайся. Можа, гэты 3 газірокі ўсё ж таки разабралі. Так, гэта катрань знізу. Так. О. І меньше гэтых кардонак. Так, гэтую штучку добра бралі. Що мне тут было? О, пироги зараз забрали. Пирог. Треба не забыть купить. Это молоко. И его увогуле разобрали. Так, може ради телеэксперименту якраз таки возьмем двух... Як я это ненавижу. Да ты... Двух кассиров и поглядим, як яны будут справляться. Водичка. На нашем складе фактично уже ничего нема. Ну все. День сегодня будет такий собі, я адчуваю. У тым плане, что усім всього не хапіла, усе на ўсё скардзяцца. І так, глядзім. Ага. Ой, я забыла нейкі рахунок заплатить. Ну да ладно. Так, у нас ось узровень крамы ёсць. Штосьці дзесьці было не так. Ну что, будем на гэтым с вами развітвацца. Меня, як заўсёды, завуць Кацярына. Гэта, як заўсёды, канал Кот-Кот. Гэта, як заўсёды, вельмі гучныя аўтамабілі, якія, правільна, як заўсёды, едуць па некалькі адразу. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся.